У студыі дэкаратыўна-прыкладной творчасці ідуць заняткі. Хлопчыкі і дзяўчынкі працуюць з саломкай. У іх ёсць ужо вопыт. Многія ходзяць у студыю 5-6 і болей гадоў. Усе імкнуцца зрабіць сваю работу лепшай, за што і атрымоўваюць дыпломы на выстаўках. У нас ёсць такі конкурс «Саламяныя дзівосы». Мы заўсёды з дзеткамі ўдзельнічаем у гэтым конкурсе, заўсёды атрымліваем дыпломы першай, другой, трэцяй ступені. Вось, і дзеці ўдзельнічаюць нараўне з дарослымі, ведаеце, паколькі ў студыі такі добры імідж, і у нас ёсць свой стыль, нас адразу пазнаюць, калі мы прыязджаем, выставляем працы. Вось, людзі падыходзяць, цікавяцца, здзіўляюцца вельмі, што гэта дзіцячыя працы. Але ўсё ж такі галоўнае не конкурсы, як лічыць настаўніца, а што? Выхаваць у дзецях адносіны да працы станоўчыя. Разумееце, якую б працу потым мой выхаванец не выконваў, мне б хацелася, каб ён рабіў яе добра. Таму што мы сёння ўсе жывём на адной планеце, мы сёння так звязаны паміж сабой, што уяўляеце, што адзін чалавек, недзе там працуючы ў нейкай сферы, зрабіўшы непатрэбны рух ці скрывіўшы душою, як кажуць, і зрабіў нешта не так, як трэба, потым могуць быць вынікі дрэнныя для ўсіх. Так, галоўнае – выхоўваць у дзецях імкненне ствараць прыгажосць і самім быць прыгожымі. А яны такія і ёсць, яе дзеці. Я ў студыю ўжо хожу 8 год, мне здесь вельмі цікава, у мяне шмат работ. Адна з них – гэта на новагоднюю тэматыку. Здесь ёсць кветкі і свечы. У гэту студыю я хожу ўжо 5 год і папала я сюда вельмі выпадкова. Я гуляла на вуліцы, моя сяброўка шла сюды, я пайшла за ёй і так сюды папала. Але калі я сюды пахадзіла 2-3 заняткі, я ўжо паняла, што гэта не выпадковасць і прадолжыла сюды хадзіць. Мне вельмі спадабалася гэты кружок і гэта вельмі цікава. У студыю да Раісы Аляксандраўны ходзяць і хлопчыкі. Я вельмі люблю хадзіць на заняткі. Я ўжо ўдзельнічаю 6 год. Люблю рабіць саламяных паўкоў. Мае работы ёсць у класе і дома. У гэтай студыі я займаюсь ўжо 6 гадоў. Мне здесь вельмі спадабаецца. Сюды я папаў дзякуй маёй настаўніцы Раісы Аляксандраўны. Адна з найлепшых маіх работ – гэта рашство. На гэтай рабоце ізображано святое сямейства і калядная зорка. Дзеці працуюць з задавальненнем. У студыі вельмі прыгожа. Тут работы настаўніцы, юных майстроў і тых, хто некалі займаўся саломкай, але даўно ўжо стаў дарослым чалавекам. Знакамітыя саламяныя павукі, птушкі, веснавое сонца, гаспадар года певень. Усе яны разам ствараюць саламяную казку. А што гэта, дарэчы, за цуда саломка, што зіхаціць у руках маленькіх майстроў як сонца? Салома ў мене расце на сваім полі ў вёсцы. Там у нас ёсць негласна, так сказаць, аграном галоўны, мой свёкр Владзімир Константинович Раманіня. Ўсё мне дапамагае заўсёды сваімі парадамі. Ось. І мы там я сею спецыяльны сорт саломы, які мае вельмі вялікі, ён высокі, амаль 2 метры вырастае, у яго 3 калены. І гэта жыта зараз ўжо не вырошваецца па прычыне таго, што яно проста хутка кладзецца, і яго потым складана убіраць ўжо камбайнам. Калгасы зараз вырашваюць іншы сорт. У мяне збярогся, сахараніўся, і я яго вось так культівірую і нават аддаю зерне ўжо пасля абмалоты, як у мяне стаецца, аддаю сваім калегам і сябрам. І ў нас у Беларусі, і якраз за мяжу. От сёлета я аддала ў Швейцарыю некалькі грам сямян і таксама ў Амерыку паслала. Мне нават цікава, што там вырасце. Раіса Аляксандраўна Раманіня нядаўна атрымала званне народнага майстра Рэспублікі Беларусь і вялікую ўзнагароду з рук прэзідэнта, спецыяльную прэмію за духоўнае адраджэнне. Яна адна з 10 лаўрэатаў рэспублікі, атрымаўшы гэтую высокую ўзнагароду ў вобласці культуры і мастацтва. Яна ж выдатнік адукацыі, сябра Беларускага саюза майстроў народнай творчасці. Раіса Аляксандраўна чалавек очень, есть хорошее белорусское слово «понтаны». До своего мастерства, до своей профессии именно педагогической направленности. Ребята, которые посещают
коллектив, они, вы знаете, даже я за ними наблюдала, становятся немножко похожими на нее. Они становятся такими, опять же, белорусское слово, разважливыми, да. Они очень трепетно относятся к тому, что они делают. Очень глубоко начинают понимать народные именно традиции в соломоплетении. И вот всегда тоже отмечаю это на всех уровнях, что очень отрадно, что в ее коллективе есть мальчишки. И мальчишки, то есть не на вот пришли и ушли, а ходят, занимаются и, в общем-то, добиваются успехов не менее, чем девчата. Вот, что тоже как бы очень приятно. Опыт Раисы Александровны, который она, в общем-то, накапливала долгие-долгие годы, вот в Центре творчества работает уже более 30 лет, я думаю, что ей только помогает, и не только ей. То есть педагогическому коллективу, тем, ну, более молодым педагогам, которые приходят в наш коллектив, те, которые на протяжении многих лет работают с ней. Я думаю, что от общения с ней они только приобретают. Работы Раисы Александровны не раз были отзначены высокими узнагородами на республиканских и международных выставах. Творчий человек, улюбленный у свою працу. Кольки хараства, кольки прыгажости может подарить ён людям. Раиса Александровна сама по себе такая же золотая, такая же светлая, как и ее соломка. Ну, творчество Раисы Александровны можно тонкой нитью проследить. Она начинала делать работы соломенные ковры, что сейчас не выполняется. Сегодня у нас в центре еще можно наблюдать аппликацию, когда в деревнях раньше вместо ковров развешивались вот такие вот ковры с аппликацией соломки. Раиса Александровна вельми добрый и апантанный человек. И она щиро делится своим опытом с усими, кто пожадает докрануться до чаровной соломки и рассказать про ее таямницы. Приводьте до нас своих деток. Мы их любим. Мы им допомагаем тут отбываться як особам, потому что они тут вольные, они свободные, они могут приносить свои идеи сюда, они могут себе показать тут с лепшего бока. Разумеете, это их вольный час, где они могут быть свободными абсолютно. Але у той же час они тут под наглядом дорослых. Тих дорослых, которые укладывают в эту справу всю свою душу, которые любят детей.